Хтосьці займаецца спортам, хтосьці спевамі, а вось для гэтай пары больш блізкія да душы танцы. Наталья и Вячеслав Лук'янчыкі ў шлюбе ўжо 6 гадоў, з якіх 5 прысвяцілі танцам. Сначала это у нас все начиналось как хобби, то есть мы даже не предполагали, что всерьез будем так увлечены танцем. А на сегодняшний день у нас каждый день тренировки есть, то есть 7 дней в неделю мы занимаемся танцами, и это, скажем, не предел. Это уже часть нашей жизни. Magic Dance шоу-нумар, які пакарыў журы другого міжнароднага конкурса «Dance по топ-2». Там Вячеслав і Наталья атрымалі першае месца ў намінацыі «Dance Performance», якая прадугледжвае выкарыстанне разнастайных стыляў, відаў і напрамкаў танца. Акрамя таго, танцавальная пара заваявала сімпатыю журы ў выглядзе гран-пры ад 3 краін – Беларусі, Польшчы і Украіны. І ўсё ж танцоры адзначаюць, колькі прызоў не выходзілі на сцэну заўсёды як у першы. Поэтому всегда есть немножечко такое волнение, но мы с ним стараемся справиться. Когда начинается музыка, понимаешь, что вот этот момент, его нужно показать, нужно сделать да, прямо здесь и сейчас, да, прожить эти эмоции. І гэта яшчэ не ўсе перамогі танцораў. Так, на мінулым тыдні пара ўдзельнічала ў завочным конкурсе ў Расіі, дзе таксама знайшла сваё месца пад сонцам, атрымала статус лаўрэата ў 2-й ступені. Танец – гэта адзінае мастацтва, матэрыялам для якога служым мы самі. Пра гэта Наталья и Вячеслав ведаюць не па чутках. Танец – это разговор между мужчиной и женщиной, да, если мы говорим про парном танце. Зараз танцавальная пара прыме ўдзел у міленіуме міжнародным фестывалі конкурсе, які прысвечаны тысячагоддзю Брэста. Творчая атмасфера затрымаецца ў горадзе на 4 дні. Але і гэта не кропка. Наперадзе Наталью і Вячеслава чакае яшчэ не адзін танцавальны батл. Анастасія Куцюш, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».